Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрика «Такога вы не чулі», Маша Калеснікова пры мікрафоне. Днямі гурт Хайна выпусціў новы другі па ліку альбом «Фейкі». Ілля Паплёўка, Александр Кузьмін, сёння нашыя госці. Прывітанне, хлопцы, віншую вас. Дякую. Ну, давайте і з музыкі пачнем. Сёння будзе песня гучаць «Бэйба», другая на альбоме. Так, і на акустычным выглядзе першню мы ўвогуле прыйшлі вось так удвух з інструментамі акустычнымі. Заўсёды раней толькі там электра падключаліся, сёння вырашылі, паспрабуем, як атрымаецца. Ну, давайте, эксперимент. Детка, прошу, зразумей мяне правильно. Я просто хочу расставить кропки над «и». Перед тем, як фоткать себе для инстаграма, ты пытаюся такая, блин. Секрет твоего поспеху простый. Добрая поза, удалый фильтр. Про гэтые фото и подписи давай поговорим. Просто расставим кропки над «и». Расставим кропки над «и» на конт фото у інстаграме. Калі ласка, зразумей мяне правильно. Луки чаргуюцца селфи, под кожным філасофскі камент про то, что мир бесконечен, а каханне вельмі складаная рэч. Ніхто раней про гэта не ведаў, але ўжо ведаем з тваіх пастоў. І адукацыя, і выхаванне, і раз на тыдзень фото з котом. Моя бэйба, моя Заратустра, пообяцай, я цябе пацалую ў вусны. Не выкладай, в вышыні пробивается небо. Мы полетим на свою микропланету, и там будем с тобою одни. Моя бэйба, моя Заратустра, пообяцай, я цябе пацалую ў вусны. Не выкладай, в цішыні нараджаецца згода. Не адштурхні, гэта наша з табою свабода, па якую мы разам ішлі. Мы целое одно. С тобой мы целое одно. С тобой мы целое одно. Лови пароль. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі», гурт Хайна. Сёння нашыя госці, хлопцы, прадставілі трек «Бэйба» з альбома «Фейкі», які вось літаральна днямі выйшаў. Калі это? Толькі у нядзелю. Ну так. Слухайце, ну, увогуле, зараз я вось слухаю, у вас з'явіўся такі рэпчык, нешта мне нагадала True Litwin Beat з Сергеем Пуксом. Нават. Раз, два, три. Ну, зараз рэп, гэта ўсё так вельмі модна, актуальна. Ну і гэтыя ўсе фейкі, гэтыя ўсе бэйбы, ну, такое нешта сацыяльнае з'явілася ў вашай музыцы, мне падаецца. Ну, просто мы маскируем наши темы, у іншую афарбоўку надаем. Да не. Ну, время идет, и так, час идет. Нам необходимо было что-то менять, и мы попробовали себя в этом направлении. Ну, как-то так. Ну, гэта рэпам ніякім выглядзе, так, але, правда, не лічым, гэта просто, так, чітка, але просто на ўрэчышчы крыху іншым. Але хто лічыць, што рэп, мы не супраць. Нам, в прынцыпе, так без розніцы. Слухайце, колькі гадоў ўжо прайшло? 5, здаецца, паміж альбомамі.
Так, в 2015 годзе это была якраз прэмія даём рады ад Еўрарадыё, гэта быў дэбют года наш, мы запісалі першы альбом і зараз другі, але тут патрэбна ведаць, слухачам і гледачам раскажам два моманты з альбомам «Фейкі». Па-першае, гэта альбом запісаны намі самімі, то бок мы самі яго цалкам запісалі і напісалі і запісалі. Другі момант, усе гэтыя песні, большасць гэтых песень мы пісалі ў працэсе запісу. Это означает, что у нас не то, что мы их написали, а пасля... Сели ў студыю. Так. Мы вось у працэсе сядалі, вось там барабанны нейкі біт, наверх бас, і вось пасля ўсё гэта было напісана, пасля тэксты былі напісаныя на ўсё гэту палітру музычную, і вось так нарадзіўся альбом «Фейкі». Бок гэта ў нейкім сэнсе нават імправізацыя такая была. Так, нам нават зараз складана, мы рэпетуем на жывую, і нам не проста, бо мы запісалі гэта ўсё ў парыве, а зараз патрэбна гэта ўсё сыграць. Гэта вы так вось адчулі, што вам неабходна такім чынам, так, стварыць музычны матэрыял гэтым разам. Гэта вельмі адрозніваецца ад таго, як вы раней рабілі? Принципово. Ну, просто появилась возможность записываться как бы самостоятельно, да, и мы подумали, что почему бы нам онлайн не придумывать трек и писать его, то есть, грубо говоря, то есть мы все равно какие-то, конечно, наброски были, да, там, что мы не просто там с бухты-барахта сели и начали тут же писать песню, нет. Ну, в целом, окончательная версия, она придумывалась уже на записи и менялась, и обрезалась, и дополнялась как-то, ну, вот какие-то такие моменты. Ну, это, мне кажется, перспективное направление. Ну так, экономіць час вельмі, правда? Так, вельмі, але гэта дапамагае сябе пераасэнсаваць сваю музыку, тому што мы, як у Беларусі адбываецца ў Мінску, мы вось граем, пасля мы просто націснулі на стоп, нам патрэбна нешта прыдумаць, што мы хочам данесці, якую думку і ў музычным сэнсе, і ў тэкставым. І мы селі так наўмысна, як бы вось не выступалі на вялікіх канцэртах, мы просто селі, вось гэта студыя, вось мы, Саша большую частку працы там правёў менавіта, вось, што тычыцца гэтага альбома. І мы просто думалі, нешта выдумлялі, записывалі, эксперыментавалі. І калі мы пачыналі, мы ўвогуле не думалі, што ў нас атрымаецца альбом. Для нас гэта перамога ў тым плане, што вось ён ёсць, мы яго запісалі, тому што калі мы селі, у нас думак такіх увогуле не было. Мы просто хацелі падумаць, паспрабаваць, што мы хочам. Пасля раз, два, тры, глядзім ужо 6 трэкаў, ўжо амаль, пасля яшчэ нешта дадалі, і вось атрымаўся альбом. Для нас гэта, якім бы там ні было, там поспех, не поспех, у нас ужо так бы перамога 100% за гэты альбом. Ну, слухайце, прикольна, канешне, так. Калі браць саму канцэпцыю, так, наколькі вы ўсё ж мяняецеся ўнутрана? Я маю на ўвазе, наколькі вы пачалі думаць пра іншае ў гэтым альбоме? Ці з іншага боку я бачыла, што вы пішаце, што вы ўсё адно ідзеце па тым кірунку, які ўжо абралі раней, і не хочаце з яго нікуды там? Ну, адрозніваецца, вельмі адрозніваецца і музычна, і тэкстава, хаця як бы просто што у нас склад гурта, так мы рухаемся ў тым кірунку, у нас няма тут гітару зноў-такі, у нас скрыпка, баян і барабан, усё як засталося, але і ў музычным плане больш прамыя сталі біты нашы, рифы, у тэкставым плане тэксты сталі крышачку таксама, яны сталі, як мне падаецца, іншыя, думка з'явілася новая, як нам падаецца. У чым яна, што ў ёй такога? Ну, напэўна, з'явілася больш іроніі, можа быць, нейкіх простых, звычайных, вядомых для чалавека рэчаў. Жизненных. Ну так, мне падаецца, вы з нейкіх такіх высотаў, так, акіяны, у вас это ўсё было так, неяк узнёсла, вы крыху спусціліся на зямлю. Ну, мы просто хацелі, нам людзі пісалі ў гэты час, это таксама паўплывала, мы пісалі альбом, все нам пісалі, вы дзе, што, дзе канцэрты, дзе, што. І вось людзі, якія пісалі, ну, яны самі некаторыя думкі да нас даносілі, што вось гэта, а пра што гэта, пра што? Мы падумалі, а што, калі нам зрабіць некалькі трэкаў вось звычайных, там проста гісторыю мноства цікавых і розных, дадам і сваю, о, гэты тоўсты стос, пра то, як раней мне ні ў чым не пёрла, слухач, ты папросіш прыклады, вось. Это тэксты тыны звычайныя, вось проста тэксты. І пісалі мы іх уже пасля таго, як напісалі музыку, мы разам гэта абмяркоўвалі. То бок мы думалі, што мы хочам сказаць гэтым альбомам.
Слухайте, ну пауза у вас така канцэртная была дастаткова вялікая, так? Так, так. Зараз у вас ужо ёсць нейкі такі план, як вы збіраецеся ўсё ж падаваць свой новы альбом? Мне падаецца, гэта таксама вельмі важна. Ён разваліўся, Маш, потому что В у нас сэнсе? красавік так абставін. У нас красавік, пачынаючы з 4 красавіка, мінская прэзентацыя была запланавана, ужо пра гэта можна сказаць дакладна, мы адмяняем, і пасля розныя гарады ўжо было ўсё так дамоўлена, там беларускія гарады і жывы эфір яшчэ на некаторых іншых рэсурсах, але застанецца толькі, напэўна, вось радыйная сустрэча, таму што такая сітуацыя зараз, што нам складана зарабіць відэазвароты і казаць усім: прыходзьце, вы нас даўно не бачылі, не чулі, зараз мы з вамі тусанем. Слухайте, але калі ўсё ж узяць і замяніць это ўсё такім онлайн-канцэртам, як зараз многія таксама робяць. Так, сачыце за анонсам. Нешта падобнае будзе. Так, рыхтуем, канешне. Не можам просто так нічога не зрабіць. Не, натуральна, ўсё ж столькі працы зроблена, правда? Так, летом, может быть, сыграем. Я думаю, что будет. Будут еще концерты у нас. Конечно. Просто мы вырашылі, мы давно яго планавалі, ён быў загадзя запланаваны, гастролькі, ўсё было зроблена, але мы падумалі, што пакуль што не, і клуб, нашы блізкія сябры добрыя, яны зразумелі нашу пазіцыю і нічога супраць не мелі на ўвазе, а мы вельмі былі заражаны, конечно, сыграць і рыхтавалі яго, але, перанясем яго на больш позні тэрмін. Слухайте, шкада, канешне, але вось як вы ацэньваеце гэту сітуацыю, якая зараз склалася ў свеце, у тым ліку і для музыкаў, гэта ўсё ж такі момант, калі можна проста ўзяць, выдыхнуць, спыніцца, падумаць, што, вось дэдлайны, нарэшце іх няма, можна проста сапраўды ўздыхнуць. Ці ўсё ж это такі момант, калі ты губляеш і слухача, хаця мне падаецца, музыкі не могуць быць без слухача, таму што заўсёды можна зараз выйсці ў онлайн. Благо сейчас есть другие средства, так сказать, самовыражения, тоже там интернет, YouTube, на которых можно анонсировать там песню с видеотреком, например, там видеоряд, и это люди смотрят, слушают, я думаю, что будет больше вот этого. Все равно мы будем действовать, у нас есть какие-то задумки в плане, то есть презентации каждой песни может быть отдельно, то есть чтобы это привлекало больше внимания людей. Поэтому я думаю, что все это не остановится у нас и везде, так что... Нам ведаеш, што шкада, год назад мы доўга пісалі альбом, мы спачатку выспявалі да яго, записывалі, і вось год назад мы прыязджалі на студыю, там працавалі, у той час, калі ўсе гралі канцэрты, там класна, а зараз мы гатовыя, і ўсё, нічога няма, і мы так, канешне, для нас гэта трэці мы пакуль яшчэ не прыдумалі, пра што пісаць, але мы ганарымся, што зараз у нас опцыя, зараз слухачы, калі нам будзе што сказаць, мы зараз можам сядаць і гэта записываць. То, як было з трэкам у Лявона Вольскага, які там запытаўся ва ўсіх, хто хоча кавер, сели вечарам просто за 2 часа зрабілі. Для нас гэта класна, адкрывае нейкія новыя магчымасці. Зараз для нас гэта, можа быць, прасцей будзе. Хіба што працы вельмі шмат, так, самі ўсе робім, гукачоў няма, Саша гэта функцыя все выконвае, гэта такая вельмі складаная, напружаная праца. Слухайте, зараз многія музыкі, правда, вырашаюць, што лепш усё рабіць самім. Зараз многія беларускія музыкі зразумелі, што такое добры гук. Так, зараз многія імкнуцца менавіта да такой прадуманай, такой уважлівай працы. Тое, што у вас зараз ёсць свая студыя, это вы наўмысна ўсё зрабілі дзеля таго, каб... Студия сейчас еще будет у нас, мы там переезжаем немножко, и будет еще новая будет студия, А вообще в целом просто время сейчас такое, когда время информации, все намного ускорилось в сравнении с десятилетием, 10 лет назад было как сейчас. Поэтому люди хотят быстрее выдавать продукт, то есть там понятно, что можно выдавать продукт под каким-то брендом, то есть от кого-то, записывать диски но мне кажется, сейчас гораздо важнее количество треков и скорость того, как ты можешь это выдавать. Поэтому смысл выдаваться от кого-то, наверное, не знаю, может быть и есть. Мне кажется, что лучше работать самостоятельно. Это
позволяет нам не зависеть ни от кого. Ну і ми лепш разумеем, што мы хочам, это праблема таксама для нас данесці. І людзям патрэбны там месяц працы, каб зразумець, што вам патрэбна. Тут мы робім самі, адказнасць наша, праца наша. Больш просты шлях. Да таго ж задавальнення таксама шмат большае. Калі мы пісалі першы альбом свой, то там мы просто так уже стаміліся пад канец. Усе песні ўжо былі даўно напісаны, мы просто іх механічна гралі, а тут нармальна, мы слухаем. Для нас свежа гучыць, хаця мы доўга працавалі, але, в прынцыпе, вось, это азначае, што задавальненне ад самога студыйнага працэсу. Я музыкаў разумею. Канешне, мы таксама абмяркоўваем гэта ў нашым музычным коле. Так складана зразумець, як гэта ўсё там, і для нас гэта складана, і мы ж таксама толькі вучымся нашы там першыя крокі. Але задавальненне это іншае, і сапраўды, ну, можаш зрабіць са свайго музыкі тое, што ты вось хоць прыблізна, але хочаш. Там не пісаць гэтыя оды там тэкставыя, што тут нам патрэбна то, тут мы як у тых, тут як то. Тут мы разам граем, мы разумеем аднолькава нашу музыку. Класна, слухайце, ну у апошні час так беларускіх музыкаў ўсё часцей заўважаюць за мяжой, і гэта такія дастаткова паспяховыя кейсы, я маю на увазе, там, напрыклад, «Молчат дома» і гэтак далей. Ці ўсё ж ёсць у вас нейкае такое імкненне патрапіць да нейкага лейбла? Ну, на сервісах мы хочам, дарэчы, падзякаваць, вялікі дзякуй сказаць, 2 чалавека асабліва. Там была каманда людзей, але вось 2, это Вячеслав Гулевіч і Віталій Зублюк, якія вельмі дапамаглі менавіта з прадусаваннем, з рэкламай, там, дзе, каб усё гэта стрымінгі, платформы, каб усё гэта было. І гэта вось наш першы быў крок у гэтым накірунку, то бок, што мы зараз на... Паўсюль, так. І там усё гэта звязана, там і першы альбом, і другі, то бок Хайна зараз ёсць на ўсіх лічбавых сервісах, пляцоўках. А ці хочам, ну, натуральна, канешне, мы працуем, это просто так не адбываецца, гэта патрэбна час, праца, талент. Тут, канешне, тут я думаю, што няма таго, хто адмаўляецца, тым больш для нас добрая навіна, што раней лічылася, што мова, тое, што заўсёды будзе, што трэба, каб беларускі гурт заўсёды спяваў на англійскай мове, тады гэта як бы... А зараз мы ўсе бачым, што ну не, все нармальна, і там і руская, і беларуская, і англійская, хто як хоча, так і спяваць. Для нас гэта добрая навіна, тому што у нас так не браліся іншыя мовы. Добра, дзякую вам вялікі. Я нагадаю, што гэта была музычная рубрика «Такога вы не чулі». Сёння гурт Хайна прадставіў у жывым эфіры Еўрарадыё свой новы альбом «Фейкі» і сыграў кампазіцыю «Бэйба». Нас можна слухаць у сацыяльных сетках на нашым сайце euraradio.fm. Ну, а ад гурта Хайна чакайце навінак, хутка будзе нешта цікавае. Так. Шчасліва.